Ojca i Syna, i Ducha Świętego. U czerwowy raz nadznaczają uroczystość zwiastowania Pana. Razem z niej dzień świętości życia. Год за годом переживаем этот день в контексте таємниці муки і смерті Христа, усвідомляючи, що немагчыма відділити життя від смерті. Чоловік, який народився, повинен померти, але наша смерть в контексте смерти Христа з'являється новим народженням, переходом до життя в вічності. Менавіта ахвяра Христа раз і назавсёды освятила нас, наше народження і нашу смерть. І праз гэта освячэнне кожнае жыццё належыць толькі і выключна Христу. Таким чынам, мы цалкам належым Христу. Наше нараджэнне, жыццё і смерць належыць Христу. Таксама дар новага дзіцяці, якое Пан давярае бацьку і маці, мае свой пачатак у прыняцці, працягваецца праз апеку падчас зямнога жыцця. Яго канчатковай мэтай з'яўляецца радасць вечнага жыцця. Божа, які стварыў сусвет, а чалавека паклікаў да годнасці быць супрацоўнікам у справе стварэння новага чалавечага жыцця. Змілуйся над намі, якія кленчаць у пакоры перад Тваім абліччам. Мы, свядомыя сваёй адказнасці за злачынствы, учыненыя супраць самых нявінных, бездапаможных і самых малодшых членаў нашай краіны. Таму з пачуццём вялікай віны просім Цябе, Божа, глянь на нас і пачуй нашы просьбы. Будзем маліцца словамі «Перапрашаем Цябе, Пане». Перапрашаем Цябе, Пане, за маўчанне перад абліччам злачынства дзетазабойства. Перапрашаем Цябе, Пане, за падгаворванне цяжарных жанчын да знішчэння ненароджаных дзяцей. Перапрашаем Цябе, Пане, за падтрымку злачынных аперацый, якія называем працэдурамі, і прызнанне іх праяўленнем сацыяльнага прагрэсу і свабоды. Перапрашаем Цябе, Пане, за ўсіх людзей, якія забіваюць ненароджаных дзяцей дзеля грошай ці кар'еры, насуперак усякім этычным прынцыпам. Перапрашаем Цябе, Пане, за баязлівае стаўленне медыцынскага персаналу, які з'яўляецца нямым і лаяльным сведкам праліцця самай нявіннай крыві. Перапрашаем Цябе, Пане, за схільнасць да здрады бацькоўскаму пакліканню. Перапрашаем Цябе, Пане, за боязь перад прыйсцем у свет новага чалавека і варожасць да зачатага жыцця. Перапрашаем Цябе, Пане, за штучнае знішчанне здольнасці перадачы жыцця шляхам выкарыстання супрацьзачаткавых сродкаў. Перапрашаем Цябе, Пане, за адкідванне магчымасці самапазнання чалавечага арганізма, якая спрыяе развіццю сужэнскай любові пры выкарыстанні натуральнага рэгулявання зачацця. Перапрашаем Цябе, Пане, за адсутнасць зацікаўленасці ў свядомым і адказным бацькоўстве і за абмежаванне нараджальнасці ў сям'і. Перапрашаем Цябе, Пане, за абыякавыя адносіны да здароўя і развіцця нашага народа, які сёння заплямлены крывёю мільёнаў ненароджаных дзяцей. Перапрашаем Цябе, Пане, Всемагутны і прабачаючы сваёй міласэрнасці Ойче, прабач нам нашы правіны, дапамажы нам стварыць падмурак маральнага аднаўлення, заснаванага на жаданні вырвацца са знішчаючай нас велізарнасці зла. Жадаем сёння перапрасіць і кампенсаваць за бясчынствы, здзейсненыя супраць Цябе праз забойства Тваіх дзяцей. Цяпер кожны з нас ахвяруе Табе свой уласны пакутны чын. Прымі, Пане, нашу добрую пастанову і дапамажы ў яе выкананні праз заслугу ахвяры Твайго Сына Езуса Хрыста, якую Табе склаў за грахі ўсяго чалавецтва. Захавай наш народ, абарані ад знішчэння, дай нам адвагу, каб стаць на абарону кожнага зачатага жыцця і сілу утрымаць кожную руку, якая паднімаецца ў блюзнерскім намеры знішчыць новую чалавечую істоту. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Святий
Боже Ojców naszych Stworiciel i Dawców wszelkiego życia, my, dzieci naszego narodu, stoimy сегодня перед Тобой занепокоенные и сполоханные про наше дальнейшее існування. Звертаємося до Тебе, Ojcze, з покорною просьбою, щоб Ти нас обороняв від біологічного знищення. У войнах ворог не змог нас знищити, бо Ти, Ojcze, народом підтримував нас могутною силою і ласкою. А наші предки в обороні Ойчини оферували своє життя. Не дозволь, щоб ми самі привели наш народ до знищення і смерті. Обороняй нас від злочинства всупереч життя. Борони нас від егоїзму і малодушності. Не дозволяй, щоб наша Ойчина була стерта з землі живих. Просим Тебе в этом про Сина Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, який життя своє отдав на крижі за життя світу, який кормить нас своїм тілом у Евхаристії, щоб ми мали життя і мали в достатку. Святая Богородица Мария, королева Беларуси, наша милованная Мать, коли мы посповедались из грехов супроть життя, знаючи их у правде и с болем Твоему Сыну, нашему Откупителю, отдаемся теперь у Твоей материнские руки. Учини, нехай наша земля завсёды повнится звонкими голосами детей. Нехай наши семьи доверяют Божьему провиду и радуются шматликому потомству. Мати святой надеи, обуди силы, что находятся в спячце, и моц уластивую нашему народу. Доверяем Твоей преможной моци. Просим Тебя з глибини скрушених, любячих Тебе серцем. Оживи во всех семьях нашего народу веру, что праз Бога не покликанное до уделу у справе створения и наполнения родной земли новыми поколениями. Будем молиться словами «Просим Тебя об этом, Мария». Просим Тебя об этом, Мария. Нагадай, что дитя з моменту зачаття з'являється справдним чоловіком, наділеним несмертною душою. Дай батькам і маті почуття відказності за зачате життя, яке належить не тільки їм, але передусім Богу, давцю всілякого життя. Просим Тебе об этом, Мария. Чувай, каб урачи оточили клопотливою опекою кожної маті і її зачате дитя. Учини, каб сім'ї в нашій країні не виракалися своїх дітей, а були для їх безпечним гнездом. Выкинь из наших сердцев малодушность и страх, что не хопить нам хлеба для детей. Обуди жадання життя в народі, дух ахвяри, одрачення і необмежованого довіру Божому провіду і Твоїй матчиной опеці. Научи нас громадской любові і справедливості, умению ділитися хлебом і серцем, щоб хапила їжу кожному дитяті, яке народиться на нашій землі. Просим Тебе об этом, Мария. Дева нестановной допомоги, Мать и владарка наша, глянь на Твой народ и приди нам на допомогу. Бог ніколи Тебе ні в чим не відмовляв. Заступися і сьогодні за нас, як робила гэта праз усю нашу історію. Борони нашу країну від самогубного знищення. Доверяем Твоей допомозі і обороні. Это Твое владарство, Мария, отдаденное под Твою материнскую опеку. Допоможи нам урятувати життя народа і будущих поколінь. Довіряємося Тобі, Маті Христа, Маті Костьола і Королева Білорусі. Амінь. Господи,
najświętejszym sakramencie покину нам uspamięć swojej muki. Prosimy Ciebie, dopomaży nam tak uszanować święte tajemnice Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali w sobie plon Twojego odkupienia, jaki żywiesz, władasz na wieki wieczne.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Христос приходить у світ і каже: «Ось іду, щоб виконати волю Твою, Божа». Вітаю вас усі, дорогі брати і сестри, мої діти, молодь на Святої Мши. Сьогодні урочисте звістування Пана. Ісус Христос, Син Божий, який моцей Духа Святого починається в улоні Марії. В этот день, уже больше 20 годов, мы так отзначаем День святости життя. Тому перед Евхаристией было набоженство экспиаційне, ми перепрошали за грехи супроть життя чоловіка. Хочемо молитися об святості життя кожного, зачатого життя аж до натуральної смерті. Вчора так само скаути наші, скаутки моляться за Федерацію скаутів Європи. Це день ось особливої влучності молитовної всіх скаутів Європи. Тому ця інтенція хай буде в наших серцях. І так само, звісно, молимося сьогодні за нашу батьківщину, за Білорусь, за наш народ. Просимо Божого благословення і опіки Панни Марії. Просимо Духа справедливості і правди. Молимося об покаянні в нашому народі, а так само об визволенні в'язнів. І на початку цієї святої мши, складаючи на Божому алтарі усі ці інтенції нашої особистої справи, перепросимо за Бога наші грехи, як ми годно могли скласти найсвятейшую оферу. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Иннокенции и Нины, даст Божье благословение и здоровья для меня. Боже наш Ojcze, Ty pożadał, kab Twój spradwieczny Syn przyjął człowieczе ciało w łonie Dziewy Maryi. Uczyni kab усіх, хто визнає Його, як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел Яго боскай натуры, які з Табою жыве і валадаюць у єднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. У ті дні Пан промовив до Аказа такими словами: «Проси Пана, Бога твоего, каб дал тебе знак, чи глибокого отхлані, чи високого гори». Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду выпробовывать Пана». Тоді сказав Ісая: «Послухайте ж, дом Давидов, ці мало вам, что докучаете людям, дых яшчэ докучаете моему Богу. Тому Пан сам дасть вам знак. Вось дева зачне и народит сына, и дасть ему имя Эммануэль, что значит Бог с нами». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Прихожу, Боже, сповни Твою волю. Прихожу, Боже, сповни Твою волю. Ахвяры приношений Ты не пожадал, але Ты открыл мне уши. Усе спаления ахвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Восиду». Прихожу, Боже, сповни свою волю. У початку книги написано про мяне: я пожадал сполнять Твою волю, и Твои законы живут в сердце моим. Я обвящал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал устнов своих. Ты это ведаешь, о Пане. Прихожу, Твою волю. Справедливость Твою не ховал я в сердце своим. Я обвящал Твою верность и Твое избавление. Я не даю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Прихожу, Боже, вспомни свою волю. Читання послання до Габраїла. Брати, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христус прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе.
Тады сказаў я: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю твою, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў, і ўсеспаленняў, і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю твою. Адмяняю першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярою цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Слово сталося телом и поселилося між нами, и бачили мы славу Ягоную. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Паводле Луки. У той час Бог послав аньола Габріеля у город Галілейський, який називався Назарет, до дєви, зарученої з мужем по імені Юзов, з дому Давіда, а ім'я дєви Марія. Аньол, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повна ласки, Пан з тобою». Яна ж збентежилася від слов ягоних і розважала, що гэта за привітання. І сказав їй аньол: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у Пана. І вось зачнеш по влоні своїм, і народиш сина, і дасі йому ім'я Єсус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домом Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марія сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. Ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Дорогие дети, сегодня четверг, и вы сегодня пришли до костела. Так шмат вас. На якую сегодня вы урочистость, на якое свято вы пришли сегодня? Расскажите. Ну-ка, ласка, вода. Звествование Пана. Звествование Пана. А что это за такое свято, звествование Пана? Кто кому и что звествовал? Ну-ка, ласка. В этот день мы вспоминаем про то, как анёл с неба зашел до Марии и сказал ей, что у нее народится Сын Божий, якого назвали Иисус.
Правильно? Все добре, нам Настя розказала. Сапраўды, анёл, Бог праз анёла звястуе Марыі, што настане маці, мамай Сына Божага, Езуса Христа. І пад сэрцам Марыі, сапраўды, сёння ў гэты дзень, калі анёл прыйшоў да Марыі, калі Марыя згадзілася на гэта, калі сказала сваё «так, вія», тады пад яе сэрцам спачалося жыццё, жыццё Езуса Христа. Як мы ўжо як я ўспомню на пачатку святой імшы, гэты дзень, гэта дзень святасці жыцця. І цэла шмат з нас, дарагія браты і сёстры, удзельнічае у розных ініцыятывах у абарону жыцця. Хто з нас у мінулым годзе, у мінулых гадах маліўся духоўнай адопцыі зачатага жыцця, духоўнага ўсынаўлення? Вельмі шмат, але яшчэ не ўсе. Сёння таксама будзе такая магчымасць распачаць вось гэтую малітву. Можа на пачатак трошкі статыстыкі, такой сумнай, на жаль, статыстыкі. Оказывается, што толькі на працягу першага тыдня 2021 года, ад 1 до 7 студзеня, па прычыне абортаў страціла жыццё 800 000 ненароджаных дзяцей. Што азначае, што кожны дзень гіне прыкладна 114 000. Як вынікае з даных Сусветнай арганізацыі здароўя, у 2020 годзе было праведзена на свеце 42 мільёны абортаў. І увага, гэта больш чым на 40 мільёнаў больш, чым лічба ахвяраў COVID-19 за 2020 год. Па прычыне чаго, зноў жа па гэтых даных, памерла прыкладна 1 800 000 чалавек. Больш, чым на 40 мільёнаў больш. Такія сумныя лічбы. Але, дарагія, мы можам, можна сказаць, змяняць гэтую статыстыку. І сапраўды нас змяняецца, в этом сведчаць людзі, которые гэтым займаюцца, спецыялісты, праз нашую малітву. Главней, Пан Бог будзе дзейнічаць, калі мы дазваляем праз нашу вытрывалую малітву і, конечно, тыя учынкі іншыя заангажавання у абарону жыцця. Адной з гэтых ініцыятыў з'яўляецца духоўнае ўсынаўленне. Духоўнае ўсынаўленне зачатага дзіцяці. Гэта той вось менавіта час 9 месяцаў, калі я малюся за дзіцятка, якому пагражае смерць. І таксама в духоўны спосаб знаходжуся блізка да тых бацькоў, каб яны прынялі з любоўю, змаглі прыняць свайго дзіця. Змест гэтай штодзённай малітвы вельмі просты, адначасова глыбокі. Пані Езу, праз заступніцтва Марыі, маці тваёй, якая нарадзіла цябе з любоўю, таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся табою пасля народзінаў, прашу цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна усынавіў, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Вось такі змест гэтай малітвы. Дарагія, Бог любіць жыццё. І Ён падзяліўся гэтым жыццём з намі. Хоча, каб мы жылі вечна. А калі людзі адвярнуліся ад яго і зграшылі, то пастанавіў узяць на сябе наш лёс. Захацеў прайсці той самай дарогай, якой ідзем мы ад зачацця пад сэрцам маці аж да смерці. Сёння мы святкуем гэты дзень
у якім адвечнае слово, Сын Божий, стаўся чалавекам. Марыя, калі згадзілася на Божую волю, на Божий план збаўлення, сталася сапраўды святыняй і тронам для Божага Сына. Калі арханёл Габрыэль прыйшоў да Марыі з добрай навіной, што скончыўся час чакання на Месію, у яе сэрцы запала гэтае рашэнне, каб прыняць гэты Божы план і великодушна адказаць: няхай мне станецца паводле твайго слова. Можна сказаць, Марыя падпісалася пад такой чыстай карткай, пад пустым лістом, падпісалася, згаджаючыся на тое ўсё, што Пан Бог захоча напісаць на гэтай картцы. І магла гэта ўчыніць, бо любіла і да канца давярала Пану Богу. Кожны чалавек, кожнае жыццё, кожны з нас жаданы і каханы Богам. Бог любіць жыццё. Таму ці чалавек, які любіць Бога, мог бы адначасова не любіць жыцця? Хочам маліцца і прыкладаць высілак і сёння маліцца, каб менавіта змянялася мышленне таксама наше і нашага народу. Змянялася сэрца, каб менавіта сэрцы беларускіх маці і бацькаў, сэрца беларускіх жанчын і мужчын, моладзі нашай, каб яно было у бок жыцця, адкрытае на жыццё, каб разумела, што жыццё гэта дар, дар Божы, і яно ненарушальнае, нетыкальнае. Каб менавіта мы маглі узрастаць у тым, што Божае, і прынимаць гэты дар, а не згаджацца на гэтыя кампрамісы. І згаджацца на кампрамісы нават тады, калі гэта можа цяжка. Нават тады, калі сапраўды ёсць якіясьці цяжкія сітуацыі. Андрэа Бочэллі. Хто ведае такога? Харысты ведаюць, напэўна. Андрэа Бочэллі, знаны, сусветна вядомы спявак і кампазітар, які, маючы 12 год, страціў зрок у выніку хваробы, іграў у футбол, і там было, з таго, што ведаю, кроў дасталася ў мозг. Падчас аднаго з сваіх канцэртаў распавёў такую гісторыю. Казаў так: маладая жанчына была у благословленном стане, цяжарная. І яе забралі ў шпіталь, у бальніцу, таму што апендыцыт быў. Ну, бывае. Мне яшчэ не было, многіх ужо быў. Забралі ў бальніцу. І там, вось, робячы адпаведныя працэдуры, таксама быў такі момант, што трэба было прыкласці лёд да яе улоння. Потым, калі ўжо ўсё скончылася, лекары вельмі настойліва казалі ёй, каб яна даканала аборту. Сказалі, што гэта будзе найлепшае для яе, таму што дзіця можа нарадзіцца з нейкімі недахопамі, з нейкай хваробай. Але маладая і адважная жанчына адказалася, адмовілася ад гэтай прапановы і нарадзіла дзіцятка сваё. І далей распавядае Андрэа Бочэллі, гэтая жанчына, кажа, была маёй маці. А гэтым дзіцяткам быў я. Быць можа, кажа, я суб'ектыўна, але магу сказаць, што гэта быў добры выбар. І спадзяюся, што гэты прыклад дадасць адвагі шматлікім маці,
якія часам знаходзяцца ў цяжкіх сітуацыях. У тых усіх момантах, калі іх жыццё камплікуецца. Але яны захочуць уратаваць жыццё сваіх дзяцей. Бог любіць жыццё, жыццё ёсць дарам. Таму просім Пана Бога аб Яго ласку, каб і мы, так як Ён, так як Марыя, полюбілі жыццё. Каб умацаваў наше сэрцы, сэрцы бацькаў і маці, і спадзяюцца новага жыцця. Няхай іх сэрца будзе поўнае радасці і адвагі, каб так як Марыя прыняць жыццё з удзячнасцю і любоўю. Таму, дарагія, запрашаю і захвочваю, таксама пад канец святой імшы будзе магчымасць сёння взять на себе гэтую адказнасць малітвы 9 месяцаў. Як папа Францішак піша і навучае у лісце Патрис Корда з нагоды становлення года святого Юзафу, Юзафа кажа, запрашае нас таксама узяць адказнасць за жыццё. І кажа, што за кожным разам, калі чалавек бярэ адказнасць за жыццё іншага чалавека, то ў пэўным сэнсе становіцца бацькам гэтага чалавека. Таму і мы адкажам, але кожны, канешне, асабіста. Гэта мае быць наш выбар, наша свабодная такая ініцыятыва. І для того, каб сапраўды ўзяць адказнасць, можа ў такі спосаб, прынамсі, за жыццё у нашай краіне, у нашай бацькаўшчыне. Бо Бог любіць жыццё. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру. Веру у адзінага Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Яйца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праздник якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжовали Отца за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. У дзень звеставання Найсвятейшай Панне Марыі праз яе заступніцтва ўзнясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Молимся за святого Отца, каб Его апостольское служение сприяло духовному отражению Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех христианов, каб яны раз больше познавали таямницы Иисуса и досконало виконували ягоную заповедь любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за консекрованных особов, особливым чином призвечених Богу, каб их життя було яскравим свідченням існування вічних коштовностей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об справдном спокое для всего свету, каб люди, позбавившися ненависти, жили в любови и сходе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех матей, каб они с любовью приняли дар нового життя и для хвалы Бога выховали своих детей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных,
а про заступніцтва Найсвятейшої Панни Марії ми подрихтовали наше серце для прийняття Христа у Харистії. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся в интенции скаутов и скауток нашей парафии, всех одинок, и уже коровок, и ученятов, и много еще молодых проводниц, и всех шефов. Саме молимся за всех скаутов Беларуси и всю Федерацию скаутов Европы. Божье благословение для них. Але просим так само, как под опекой Марии, про этот инструмент, каким есть скаутинг, дети и молодь узрастали у любови до Бога, до Батьковщини і у святості. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся о Духа справедливости, правды для нашего народа, о Духа покаяния и любови. Молимся о дозволении вязню, саме дар здоров'я для хворих і потрібної ласки для медиків. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. За ними дар Божого благословения, здоров'я і потрібних ласків. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Боже, вислухай наші молитви, нас, усіх тут присутних сьогодні у каплиці, тому всіх тих, хто молиться разом з нами сьогодні про онлайн-трансляцію. І про заступництво Найсвятейшої Панни Марії, учені, як ми масовані прикладом, її і заступництвом, завсюди послухняно виконували Твою волю. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Марії, вашу отряду прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Всемогутний Боже, утіловлення Твоего одинородного Сына стало початком Костела. Просим Тебе, прими Его дары, і учини, как у гэтую урочистостью з радостью удельничал у харистичной таямницы. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, И с Духом у Твоим серце. узносим и давай. Подякуємо Пану Богу нашому. Вот нам это и справедливо. Заправды годно гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Бойча, всемогутний вечный Боже, праз Христа нашего Пана. Небесный посланец обвестил Марию, что Твой Сын, как избавить человечество, сам народится сярод людей. А Святейшая Панна с верою приняла Твое Слово, достаемничая деяние Духа Святого начала Сына, и с любовью носила Ему беззаганному лоне. Он исполнил обещание, даденное Израилю, и об'явився народом, як довгочеканий збавця. Праз Його Твою велич прославляють хори аньоли, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний,
пошле Тебе дары особи Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдав себе на муки, узяв хліб, і подяку тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярите і єжте з гэтага усі, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць кielich крыві маёй, нового і вечного заповіту, якая за нас і за многіх буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престоления. Ustrawiaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, отвергая колебания Твоего життя, келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи Костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконаливая волю Божию, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які апостолі і надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з того світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе змилуйся над усіми нами, кому ми заслужили уділ у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою, Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Авраамом, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подавалися Тобі, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа з Христом є у Христі, Тобі, Божа Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Просим Пана Бога, щоб отпустил нам грехи и заховал от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші. Допоможи нам милосердностью Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим супокой, покидаю вам супокой мой, даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем в вірності.
и живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Його. Пане, я не вартий, как Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Мой Дева зачне и народит сына, и даст ему имя Эммануэль. Спев номер 27. Христа.
Молимся. Добрый Боже, якою дело Eucharystyczne, jak wiarę umacuje w naszych sercach, wierą Jezusa Chrysta, jaki był zaczęty z Panny Maryi. Как мы заўсёды вызнавали, что Он сапраўдны Бог и сапраўдны чалавек. И праз моц Яго з мёртвых паўстанню вайшлі ў вечную радасць, які жыве і валадаюць на векі вечныя. Хто хоче долучитися до духовного усиновлення ненародженого дитяті, то тепер буде такий момент, я буду прочитаю услуги та обіцяння, а кожен, хто хоче прийняти собі обов'язок, просто при собі у серці своїм повторить у присутності Бога слово этого обіцяння. Потім приходить з каплиці, і хтось будет распочинать этой молитвы, не на память, что есть эта молитва, лежит на лавочке, можно себе взять. И прошу так само записаться в нашей книге духовного усыновления в Евгении. Книга есть, можно подойти, она запишет, туди не треба уже третьей частки образать и нам сюда приносить. Просто там эту нашу декларацию записать можно. Это будет учебник. Прославляю Тебя, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że Ty schował гэта od mądrych i rozumnych i odkrył dzieciom. Tak, Ojcze, bo taka była Twoja dobra wola. Najświętejsza Panna, Bogorodica Maryja, все anioły i świętyni, idący za żadaniem nieść dopomogę w sprawie obrony nienarodzonych, mocno postanawiają i obiecają, что с дня 25 соковика 2021 года во урочистость звестования Пана у каплицы святого Яна Евангелиста, святого Максимилиана Марии Кольна, духовно усыновляю одно дитя, ім'я якого ведає тільки Бог. На протягу 9 місяців кожен день молиться об уратуванні його життя, а так само в справедливому і доброму житті після народження. Такими молитвами будуть одна таємниця różańca, moje dobre uczynki, молитва, яку прочитаю сьогодні перший раз. Присядьте. Коли хтось із ваших близьких хотів би долучитися, конечно, это обіцяння можна скласти индивидуально, так само в своем доме, нема проблем с этим. Дорогие, завтра пятница, уже перед Пальмовой неделей, завтра розклад звичайний, всем святая імша, у 10:30 крыжовый шлях и святая імша, и вечером на 19 крыжовый шлях, и можливість принять святую коммунию. Завтра крыжовый шлях проводять наши скауты и скаутки. У суботу запрошаем на субботник перед святами, который брать нашу территорию и каплицу. И он отбудется после крыжового шляху для детей, такие у 13:00, то приблизно у 13:30 распочнем працу. Запрошаем, кто может. Есть уже вербачки на Пальмовую неделю, зроблені нашими парафіянами. Традиційно всі ахвяри, які складаються, набиваючи та вербачки, йдуть на будову костьола. Може хтось не може бути у неділю Пальмовую, чи увогуле тепер в цьому часі не навідує костьол по причині хвороби, то можна так само їм ці вербачки занести, будуть удільничати у трансляції, так само будуть разом молитися і вони будуть поблагословлені, тоді освячені. Можно завтра, сегодня, завтра, в субботу и в неделю, так само перед литургией, можно будет их набыть, так само сегодня там при выходе с каплицы, пока что еще великий выбор, я думаю, что и в неделю он будет, то свободно, когда у вас есть такая возможность. Когда говорим про будову нашего костела, то так само нагадываем, что есть возможность складать ахвяры на будову костела, так як гэта чыніць у кожную нядзелю, але таксама ёсць магчымасць скласці ахвяру на будову квадратнага метра сцяны касцёла.
Так як ми эту практику вже розпочали пару років тому назад, і за ці роки у нас ось ми зібрали, вже маємо 642 квадратні метри. Всього наші стіни це 2000 квадратних метрів. Кошт одного ось цього будови, одного метра коштує приблизно 250 рублів. То коли хтось може, має можливість, може вже саме при кожній пальмовій неділі, хоч кірмашу і не буде, але навіть в такий спосіб, чи сказати своїм родним, близьким, хто так само вибирається на літургію, що може хтось має можливість, то запрошаємо. Так само усі ці особи отримують сертифікат, що називається ахвяродавцями нашої парафії, і вписуються у однословну книгу ахвяродавців нашої парафії. Пам'ятаєте такі скарбонки? Есть такая, да? У некоторых. Так само мы 2 года назад их розповсюджували, в минулому году не, в этом знов. Есть можливість забрать такую скарбонку додому, чи дорослые, ці діти, і збирати на протягом года ось на цей квадратний метр. І коли назбирається, тоді вже можна його принести і ахвярувати. Дорослые метр, а діти мають можливість пів квадратного метра. І тут ми тоді 2 роки назад такий віршик навіть склали. Часами не куплю цукерку, не попрошу про новенький гаджет, а покладу грошовую паперку, как будовать костел для вечных мертвых. Так что можно и так. Запрошаем такая вот форма. Хотел бы, можно так само уже сегодня, что торговую неделю подвести, и мы дадим такую вот скарбоночку. За все это ахвярування наше вчора дякуємо, нехай добрий Бог за это благословить. Это все. Со святом усіх віншую, нехай добрий Бог благословить вас і весь наш народ. Прийміть Божє благословення. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, синю пекла шатана і інших злих духов, які нас глубодушнують по світі. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим Святый порожденным, Архангеле Михайле, молися за нас.